Мне здаецца, Вася, калі ўжо выязджаў з Украіны, ну, то бок вось гэта быў верасень 22-го года, што ён ведаў. Мне падаецца, што ён мне ўжо пісаў, што я не вярнуся, таму што ну, мне паставілі забарону. І, ну, канешне, дакладна яму ніхто не патлумачыў, чаму гэта адбылося. Яго гіпотэза была праз тое, што ў палку Каліноўскага быў канфлікт, менавіта ў яго самога быў канфлікт з кіраўніцтвам палка. Это Кіт, Баніш, Микола, такія людзі, так. Кабанчук, вось. І паколькі яны менавіта мелі больш такія шчыльныя сувязі з Украінай, так, з вайсковым нейкім кіраўніцтвам Украіны, то і яны ініцыявалі забарону Васілю, ну і не яму аднаму, наколькі вядома, некаторыя таксама яшчэ яго паплечнікі з палка Каліноўскага таксама пад забаронай на ўезд ва Ўкраіну. Вася вельмі ідэйны беларус. Ён, мне падаецца, проста да караней свайго мозгу ён любіць нашу бацькаўшчыну. І ён, калі далучыўся да палка Каліноўскага, ён адразу... У яго добры вайсковы досвед кіраўніцтва, так, ён афіцер беларускага войска, ён кіраваў падроздзеламі у частцы ў Пячах пад Барысавам, таму ён ведае, як што ў войску мусіць адбывацца, мне падаецца, у яго ёсць сваё разуменне. Калі ён далучыўся да палка Каліноўскага, ён адразу пабачыў, што гэта не тое, што мусіць адбывацца. Адбывалася што? Былі штабныя людзі, якія проста сядзелі ў штабе, здымалі нейкія тиктокі, ютубы, ведаю што, займаліся маркетынгам, піарам, і дзялілі паміж байцамі, паміж сабой шкарпэткі, я не ведаю, нагавіцы і штосьці яшчэ, забіралі дапамогу, якая прыходзіла ў полк. Гэта я ведаю дакладна, што дапамога не даходзіла да байцоў. З гэтым я сутыкнулася я самастойна, калі мы збіралі, Вася быў уже на фронте у Миколаевской области, и по яго запыту я шукала розныя рэчы по всему свете. Мне дасылалі з Злучаных Штатаў, з Нямецчыны і з Францыі. І вось гэтыя пасылкі яны траплялі ў штаб у Кіеў. Штаб абяцаўся, тому што у меня не было магчымасці ў Миколаевскую область адвезці, гэта вайна ідзе. Калі штаб абяцаўся, што ён гэта зробіць, і пасля людзі не атрымлівалі гэтыя рэчы. Куды гэта ўсё знікала, нам невядома. Але мы думаем, што людзі проста вельмі нечыстыя на руку. Кудысьці гэта спаўлялі, атрымлівалі грошы за гэта. Вось, праз вось гэту іх нешчырасць, несумленнасць, нежаданне сапраўды рухацца да тых мэтаў, якія яны ставяць, у Васі і ў яго паплечнікаў, гэта быў Ваня Брэст, адзін з самых вядомых, у іх былі канфлікты. Яны па-рознаму бачылі тое, што мусіць адбывацца ў палку. Ну вось. Бок такі ідэйны канфлікт, які перарос у тое, што апошнія свае дні знаходжання ў палку Вася ночыў з гранатай, са зброяй, таму што ён вельмі баяўся, што полк нават, кіраўніцтва не дасць яму нават выехаць. Наколькі мне вядома, ён звяртаўся да байсола, не атрымаў той дапамогі, на якую разлічваў. Я тут адзначу, што ў мяне няма ніякіх прэтэнзій да байсола. Вось. Я цалкам разумею, што ў іх Васіль не адзіны кейс, і яны адразу апрацоўваюць вельмі шмат чаго. Вось, і рашэнне прымае толькі ён сам. Вось. Але, наколькі мне вядома, так, ён размаўляў з байсолам, застаўся вельмі незадаволены тымі прапановамі, той дапамогай, якую яны маглі аказаць яму. Вось, і далей вырашыў рухацца неяк самастойна. Апошняй яго ідэі, нашай ідэі, што было, я, значыцца, гэтай восенню я зноў звярнулася да літоўскага дэпартамента міграцыі, каб такі зняць яго забарону на ўезд у Шэнген. Так, мы не прэтэндавалі на Літву, але хацелі вельмі зняць вось гэты Шэнген забарону. Яны расказалі, як гэта можна зрабіць. Мы распачалі працэс апеляцыі, мы адправілі ім усе дакументы, але, як я таксама ўжо адзначала ў іншых размовах, гэты працэс ішоў настолькі павольна, хаця міграцыя вельмі добра ведала пра тое, што ў яго скончваецца дзеянне пашпарта, і што гэта было вельмі крытычна, і што срокі і ўсе тэрміны паджымалі. Але, гэта была проста такая вельмі кволая, павольная, незацікаўленая камунікацыя з іх боку.
І Васіль чакаў, пакуль адбудуцца выбары ў Малдове, думаў паспрабаваць паляцець туды. Ну, вось там. Так перамогу атрымала дзеючая прэзідэнтка, таму я думаў патрапіць туды. Ну, але ўсё, гэта нічога не здзейснілася. Мы ведаем, куды патрапіў Васіль. Ну, мы пакінулі Беларусь у 21 годзе, у студзені, калі даведаліся, што на Васіля заведзена справа крымінальная. І мы з'ехалі ва ўкраіну, там мы жылі во Львове, там мы сустрэлі пачатак вайны. Вася далучыўся да ЗСУ, да полка Куліноўскага, так? А мы з Варварай працягвалі жыць во Львове. Пасля ўлетку мы з дачкой з'ехалі ў Вільню, дзе ў мяне адкрыўся офіс кампаніі, я працую на кампанію ФО. Улетку мы атрымалі з ёй тут дакументы, дазволы на жыхарства. Вася далучыўся да нас у верасні 22 года, і тады мы падалі дакументы на яго дазвол на жыхарства ў міграцыю. Чакалі дастаткова доўга, яны разглядалі, яны задавалі нейкія там яшчэ пытанні асобныя, і вясной 23-го яны вынеслі рашэнне аб забароне. На жаль, так супала па часе, што менавіта ў момант атрымання гэтага рашэння Вася быў па персанальных справах у Грузіі, у Сакартвэла ён знаходзіўся. Вось, і ўжо адтуль ён вырашыў, мы не ведаем, ці была магчымасць нават вярнуцца яму ўжо ў Літву, ці гэтая забарона яна ўжо не дала б яму магчымасці перасекчы мяжу. Ён правяраць гэтага не стаў. Ён быў вельмі пакрыўджаны, паранены вось гэтым рашэннем Літвы. Застаўся Сакартвэла і думаў, што будзе шукаць нейкія іншыя варыянты легалізацыі ў іншых краінах. І вось некаторы час ён жыў, ну вось гэта быў травень 23-го, да зімы, да снежня 23-го ён жыў у Сакартвэла, я да яго туды лятала. Вось, а ў снежні мы вырашылі сустрэцца ўсёй вялікай сям'ёй, з яго бацькамі, ну, дачка, я, ён, на тэрыторыі Шры-Ланцы. І сумясціць адпачынак, ну, і сустрэчу з сям'ю. Мы правялі амаль месяц, а мо нават і больш на Шры-Ланцы. І вось ужо адтуль Вася паляцеў ва В'етнам. Гэта была зіма 24-го года, пачатак гэтага года. Вось, ну, таму што ў Сакартвэла яго таксама нічога не трымае, сувязі, працуе ён на удалёнцы, патрэбен адзін кампутер, як нашым усім IT-спецыялістам. І вось, і квіткі былі таннейшыя да В'етнама, ну, Шры-Ланка бліжэй да В'етнама, ён падумаў, чаму не. Мне здаецца, у той момант ён вельмі недаацаніў сувязі В'етнама з Расійскай Федэрацыяй, на жаль. Вось. І так ён апынуўся ва В'етнаме, дзе ён жыў, вось, амаль паўгады, але пасля, ну, у Васі у 25-м годзе скончваецца яго пашпарт улетку. І гэта менавіта тое, што вельмі ціснула і прымушала шукаць сапраўды нейкія варыянты легалізацыі. І тады ён паспрабаваў, ну, вось, дапамогу нейк байсола рэкамендацыі, наколькі я разумею, ён паспрабаваў уляцець у Польшчу, але палякі, ну, ўсё, што палякі маглі прапанаваць, гэта лагер для ўцекачоў, на што Вася таксама не пагадзіўся. Тады з Польшчы ён ляцеў у В'етнам, яго была перасадка В'етнам, Турцыя, Польшча. Таму Польша сказала, мы можам вас забраць у лагер уцекачоў, ці можаце вяртацца, сесці на рэйс і вярнуцца ў Турцыю. Вася вярнуўся ў Турцыю, адтуль ён паспрабаваў паехаць у Грузію. Грузія не дазволіла яму перасекчы мяжу. Грузія яго не пусціла ў Грузію. Вось. Мы думаем, што гэта адна і тая ж пастава, як у Андрэя Мялешкі, але, ну, дакладна невядома, яны не тлумачаць. Ну, і таму яго не засталося варыянтаў, як вярнуцца ў В'етнам. Таму вось гэтым разам ён вярнуўся, гэта, падаецца, быў канец верасня, ці пачатак самага кастрычніка 24-го года.